Доброго ранку. Усім салют. Рада вітати вас у нашому доброранку. Кася, а что у тебя с настроем? Нема у меня настрою, няма. Ты дрэнно себя отчуваешь? Не, я здоровая. Дык расскажи, что здарылася, Кася? Мы ж сябры, паспрабуем дапамагчы. Нічым вы мне не дапаможете. Справа ў тым, што я недарэка. Вось дык навіна. З чаго ты так вырашыла, Кася? А вы послухайте, я учора думала і придумала, што буду ўсім дапамагаць. Выдатная ідэя. Але ў мяне нічога не трымалася, літаральна нічога. Я выйшла на вуліцу, каб знайсці таго, каму патрэбна дапамога. І нікога не сустрэла? Чаму нікога? Я ўбачыла матулю, якая везла санкі з малым. Вырашыла ёй дапамагчы. І што адбылося потым? Уяўляеце, я паслізнулася і звалілася проста на малога. Яны з матулей сталі смяяцца з мяне. Вось такая я памагатая недарэка. Кася, а ці дрэнна, што матуля і малой смяяліся? Ты ўзняла ім настрой. Сапраўды, яны яшчэ будуць усім расказваць, што сустрэлі знакамітую Касю, вядучую добраранка. Так што лічы, што прыхільнікаў нашай праграмы прыбавілася. Чым не добрая справа? Вы так думаеце? Упэўнены. Але гэта не ўсё. Што яшчэ здарылася? Я пайшла далей шукаць таго, каму патрэбна дапамога. І сустрэла маленькага сабачку. Такога сімпатычнага. І што ў гэтым дрэннага? Слухайце далей. Сабачка падаўся мне такім сумным, бездапаможным. І што, нікога з дарослых не было побач? Я так і вырашыла. Пагладзіла сабачку, ён лізнуў мяне ў нос. І я стала яго суцяшаць, што мы зараз жа адправімся шукаць гаспадара. І што, знайшлі? Гавары ўжо хутчэй, Кася. Знайшлі. Літаральна праз некалькі крокаў. Гаспадар сабачкі быў побач. Смецці выкідаў. Я яго проста не ўбачыла. Ну ты, Кася, і напалохала нас. Гэта ж здорава, што ў такую халадэчу у сабачкі ёсць цёплы дом і гаспадар. Так, гэта добра. Але моя дапамога зноў нікому не спатрэбілася. Чакай, Кася, і гаспадар не падзякаваў, што ты такая чулая і неабыякавая? Падзякаваў, але ж добрай справы ўсё роўна не атрымалася. Яшчэ як атрымалася. Ты гэтаму гаспадару з яго сабачкам паказала, што калі ім спатрэбіцца дапамога, яны яе атрымаюць. А сваімі захапляльнымі прыгодамі ты палепшыла настрой усім нашым гледачам. Праўда, сябры? Так што, Кася, ты зусім не недарэка. Вы так лічыце? Безумоўна. Ой, дзякуй, хлопчыкі, вы мяне супакоілі. А давайте нашым гледачам яшчэ прыемнае зробім. Давайте, а што? Для ўмацавання добрага ранішняга настрою пакажам усім цікавы мультфільм. Гэта ж таксама маленькая добрая справа, так? Безумоўна, Кася. Мультфільм «Сябры». Працяг мультфільма мы ўбачым крыху пазней. А зараз што будзем рабіць? Здзіўляцца. Гэта мы любім. Тады падрыхтуйцеся ўбачыць і пачуць штосьці вельмі цікавае. Адкажыце, сябры, ці чулі вы што-небудзь пра лінзы і акуляры для хатніх гадаванцаў? Для кошак і сабак? Здаецца, я не чуў. І мне такая інфармацыя не траплялася. Сябры, а вы чулі? О, хтосьці кажа, што чуў. Але для большасці гэта нешта новенькае. Давай, Кася, здзіўляй нас. З задавальненнем. Спачатку я вам раскажу, што ў Японіі прыдумалі кантактныя лінзы для жывёл, каб лячыць іх хворыя вочкі. Лінзы, якія лечаць? Як гэта можа быць? Справа ў тым, што некаторыя коцікі і сабачкі не даюць закапаць у вочкі лекавыя каплі. І каб вылечыць такіх непаслухмяных хворых, японскія айбаліты прыдумалі кантактныя лінзы, прамочаныя лекамі. Вось гэта ідэя. Лінзы лечаць вочкі жывёлам, і каплі ўжо не патрабуюцца. Сапраўды, Кася, гэта вельмі цікава. Падрыхтуйцеся здзіўляцца далей. Оказывается, для собак выпускаюць лінзы, якія дазваляюць ім лепш бачыць. Ты хочаш сказаць, Кася, можна проста пайсці і набыць лінзы для свайго Мухтара ці Альмы?
Просто набыть нельга, але можна заказаць у ветеринара. І ви самі можете здогадаться чому. Таму што доктар павінен правесці агляд чатырохлапага пацыента, так? Правильно. І яшчэ, напэўна, таму, што сабачкі бываюць самых розных памераў. Лінзы для маленькага пінчера не падыдуць вялікаму лабрадору. Менавіта. А для котоў лінзы для паляпшэння зроку ёсць? Ветеринары лічаць, што ім гэта не трэба. Чаму? Калі ў коцікаў пагаршаецца зрок, яны прыстасоўваюцца больш карыстацца дотыкам, выкарыстоўваць свае вусы, напрыклад, каб лепш арыентавацца ў прасторы, а лінзы могуць ім у гэтым перашкаджаць. Вельмі цікава. Ніколі б не падумаў, што для хатнегадаванцаў прыдумалі лінзы. А зараз расказвай пра акуляры для жывёл, Кася. Хто іх прыдумаў? Звычайная сям'я з сонечнага амерыканскага штата Каліфорнія. Яны ўбачылі, што іх сабака жмурыцца і скуголіць ад яркага сонца. Тады гаспадыня прыстасавала гадаванцу свае старыя акуляры для плавання. Якая вынаходніца! Так, яе прылада спадабалася не толькі гадаванцу, але і суседзям. Разумею іх. Думаю, глядзець на сабачку ў акулярах вельмі весела. Потым сям'я вырашыла стварыць сайт са смешнымі фотаздымкамі сабакі ў акулярах. І адразу з'явілася шмат жадаючых заказаць такую ж прыладу для свайго гадаванца. Каб абараняць вочкі сабак ад яркага сонейка? О, а яшчэ ад ветру і пылу. І зараз такія карысныя акуляры можна набыць для любой пароды. Ну, Кася, ты нас сёння здзівіла. І не толькі нас, але і ўсіх нашых гледачоў таксама. Такую цікавую і вясёлую інфармацыю адшукала. Яшчэ адна добрая справа, так? Так, Кася. Ура! Значыць, у мяне ўсё атрымліваецца. Няма ніякіх сумненняў. Тады працягваем рабіць добрыя справы і ствараць выдатны настрой нашым гледачам. Лесік? А, зразумеў. Глядзім працяг мультфільма «Сябры». А мне так спадабалася рабіць добрыя справы. Нездарма сваім хобі я выбрала дапамагаць усім, хто побач. Кася, ты выбрала цудоўнае хобі. І прыдумала, чым мы зоймемся сёння пасля заняткаў. Чым жа цікава? Адправімся ў парк карміць птушак і вавёрак. Правильно, бо птушкам і вавёркам узімку складана здабываць сабе ежу. Толькі трэба памятаць, што вавёрак лепш частаваць арэхамі, а птушак сырымі крупамі і насеннем. Тады вырашана. Адправімся адразу пасля заняткаў. А зараз я хачу яшчэ рабіць добрыя справы. Можа, вам чым-небудзь дапамагчы, хлопчыкі? Дзякуй, Кася, але мне дапамога не патрэбна. І мне таксама. Шкода. Ну нічога. Затое я дакладна ведаю, чым можна дапамагчы нашым гледачам. Усім адразу? Менавіта, стварыць добры настрой з раніцы. Гэта ж дапамога. Безумоўна. Значыць, працягваем гэта рабіць. Уключаем чарговы ранішні мультфільм. Добра, уключаю. А зараз час развітвацца. Правильно. Звычайна табе шкада развітвацца з гледачамі, Кася. І сёння шкада, але трэба адпраўляцца рабіць добрыя справы. Сябры, і вы бярыце прыклад з Касі. Уважліва глядзіце вакол. Магчыма, камусьці спатрэбіцца дапамога. Няхай ваш сённяшні дзень пройдзе цікава. Паспяхова. І абавязкова весела. А нам засталося толькі дамовіцца пра нашу наступную сустрэчу. Усе памятаюць, калі яна адбудзецца. Як заўсёды зранку У нашым добраранку. Не праспіце.